Што можа быць пазітыўнага ад адкрыцця межаў, будзем сыходзіць з таго, што нейкіх доўгатэрміновых стратэгічных вынікаў закрыццё межаў не прынесла, то бок гэта не змяніла ні стан рэчаў у Беларусі, не аслабіла дзеянне рэжыму, але агульна пагоршыла сітуацыю даволі вялікай часткі насельніцтва краіны, хаця і тут я сустракаюся з рознымі рэакцыямі і часам даволі негатыўнымі, у тым ліку з боку беларусаў, якія лічаць, што не варта было адмяняць такі ізаляцыянісцкі падыход да Беларусі, не варта было адчыняць межы, варта было ўзмоцніць ціск, бо збольшага тыя беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны падтрымліваюць рэжым, а значыць, няма чаго тут з імі цацкацца, вось трэба давіць, давіць і давіць. Тое, што вось мне напісаў, напрыклад, у каментары Евген Красулін, адзін з дзеячоў офіса Ціханаўскай, які сказаў, што санкцыі азначае менш тавараў, менш грашэй, а значыць, гэта прыспешыць падзенне рэжыма, сканчэнне вайны і гэтак далей. У сённяшняй сітуацыі гэта абсалютна неадэкватная рэч, бо каб дзейнічаць у кірунку такой логікі, то трэба прыняць да факту, што знішчыць рэжым можна толькі і выключна давёўшы беларусаў, насельніцтва, ввогуле эканамічную, сацыяльную сістэму да заняпада і да хаосу.